Будзе вельмі цікава. Калі вам таксама падабаецца прырода, калі ласка, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Вам усё роўна, а нам вельмі прыемна. А калі вы поставили лайки, зараз мы вам покажем Віленскі лес нам налево. Фридом! Толькі прыехаў, памятаю, Бернардзінскі сад, і там гэтая рачушачка цудоўная, гэтыя берагі, ты лес побач. Эстэтычна, прыгожа, культурна і адначасова з гэтым ніхто не замінае прыродзе быць прыродай. То бок тут лес такі непразрысты, непраглядны, яму дазваляецца захламляцца, калі падаюць дрэвы, то яны становяцца домам для розных жывёл, птушак, насекомых. Все гарманічна.